На пачатку красавіка закончылася 20гадовая гісторыя палётаў ракеты Дельта-4 Heavy. 9 красавіка United Launch Alliance запусціла 16-ю і апошнюю ракету гэтай мадэлі сакрэтнай карыснай нагрузкай для нацыянальнай разведвальнай службы ЗША. Гісторыя ракеты насамрэч налічвае 389 місій з 1960 года. Калі гаворка ідзе непасрэдна пра кор-модуль Дельта. Ракета-носьбіт за нумарам 4 злятала 45 раз. А вось менавіта ў звязцы з бакавымі бустерамі, якія і дазволілі назваць гэтую сістэму запуску Heavy, цяжкой, Дельта лятала 16 разоў. Магутная ракета-носьбіт стартавала з касмічнага стартавага комплексу 37 на станцыі касмічных сіл на мысе Канаверал у Фларыдзе. Накіроўваючыся на ўсход ад касмічнага ўзбярэжжа Фларыды, Дельта-4 Heavy добра працавала на ранніх этапах сваёй місіі. Пасля знікнення з поля зроку наземных камер два бакавыя паскаральнікі ракеты адкінуліся прыкладна праз 4 хвіліны палёту. Рухавік асноўнай ступені павялічыў магутнасць агню яшчэ на пару хвілін. Амаль праз 6 хвілін пасля ўзлёту асноўная ступень была вызвалена і верхняя ступень Дельта-4 прыступіла да серыі запалаў. У гэты момант Юла закрыла агульнадаступныя відэа і аўдыёканалы з цэнтра кіравання запускам, і місія перайшла ў стан маўчання. Заключныя часткі запускаў ракет са спадарожнікамі нацыянальнага разведвальнага ўпраўлення звычайна выконваюцца ў сакрэце. Па ўсёй верагоднасці сакрэтны спадарожнік вывелі на кругавую геастацыянарную арбіту больш чым у 36 тысячах кіламетраў над экватарам. На гэтай арбіце шпіён будзе рухацца ў звязку з кручэннем планеты, забяспечваючы пастаяннае пакрыццё часткі Зямлі. Дельта была іконай касмічных палётаў больш за паўстагоддзя. Першая ракета была запущена 13 мая 1960 года, але яна ўпала ў Атлантычны акіян пасля таго, як выйшла з ладу верхняя ступень. Праз 3 месяцы ракета Дельта дасягнула першага поспеху і вывела на арбіту ранні рудыментарны спадарожнік сувязі. Ракеты Дельта запусцілі многія з першых спадарожнікаў сувязі, разгарнулі першае пакаленне навігацыйных спадарожнікаў GPS і адправілі першыя марсаходы НАСА на Марс. Здзейсніўшы 389 запускаў, ракеты Дельта займаюць другое месца па колькасці палётаў сярод ракет арбітальнага класа ЗША, саступаючы толькі сямейству Атлас. Сямейства ракет Falcon кампаніі SpaceX недалёка адстае ад Дельта і можа перасягнуць рубеж у 389 палётаў пазней ужо ў гэтым годзе. Кампанія Boeing распрацавала варыянт Дельта-4 Heavy, які дэбютаваў у 2004 годзе для запуску самых цяжкіх спадарожнікаў, якія належаць вайскоўцам і выведцы. У першую чаргу ён быў распрацаваны для размяшчэння спадарожнікаў шпіёнаў і вялізных тэлескопаў платформы Keyhole памерам з аўтобус. Па сутнасці тэлескопаў класа Хабла, але накіраваных на Зямлю. Пазней Boeing аб'яднаў сваю ракетную праграму Дельта з канкурэнтам Атлас ад Lockheed Martin, утварыўшы Юла ў 2006 годзе. Большасць палётаў ракета выканала для вайскоўцаў. Для НАСА Дельта-4 Heavy працавала двойчы. Аднойчы для тэставага запуску карабля Арыён, другі раз для запуска сонечнага зонда НАСА Паркер, які ўпершыню праляцеў праз атмасферу Сонца. Больш Дельты не паляцяць, яны маральна састарэлі, канкурэнты падабраліся вельмі блізка, зменшчыкі ўжо грукаюцца ў дзверы. Магчыма, навукоўцы выявілі сур'ёзны недахоп у сваім разуменні таямнічай касмічнай сілы, цёмнай энергіі. І гэта можа быць добрай навіной для лёсу сусвету. Астраномы, якія праводзяць тое, што яны апісваюць як самае вялікае і дакладнае даследаванне ў гісторыі сусвету, абвясцілі, што яны, магчыма, выявілі сур'ёзны недахоп у сваім разуменні цёмнай энергіі, той таямнічай сілы, якая паскарае пашырэнне космасу. Лічылася, што цёмная энергія пастаянная сіла на працягу гісторыі сусвету. Але новыя даныя сведчаць аб тым, што гэтая энергія можа быць больш зменлівай, узмацняцца і слабець з цягам часу, змяншацца або нават згасаць. Гэта ставіць пад пытанне даўняе змрочнае прадказанне канца сусвету. Калі б сіла цёмнай энергіі была нязменнай з цягам часу, яна ў канчатковым выніку расунула б усе зоркі і галактыкі так далёка адна ад адной, што нават атамы маглі б быць разарваны.
Тым самым сусвет пазбавіўся б ад усяго жыцця, святла, энергіі і думкі, асуджаны на вечнае нішто. Дык адкуль узяліся новыя думкі наконт таго, як працуе цёмная энергія насамрэч? Ёсць вялікая міжнародная група навукоўцаў, што цягам 5 гадоў збіраецца стварыць трохмерную карту пазіцый і хуткасцей 40 мільёнаў галактык за 11 мільярдаў гадоў касмічнага часу. За першы год працы склалі карту, што ўключае 6 мільёнаў галактык. Прадстаўнікі гэтага згуртавання навукоўцаў, што называецца DESI, кажуць, што першыя назіранні паказваюць нечаканыя і цікавыя адрозненні ад стандартнай мадэлі сусвету, якая цяпер прынята ў навуковым асяроддзі. Гэтыя адрозненні намякаюць на тое, што цёмная энергія з часам развіваецца. Навукоўцы параўналі сваю карту з іншымі касмалагічнымі данымі і са здзіўленнем выявілі, што яна не зусім адпавядае стандартнай мадэлі, у якой цёмная энергія пастаянная і нязменная велічыня. Астрафізікі ўзрушаны, бо адкрываецца патэнцыяльна новая магчымасць зразумець цёмную энергію, загадкавы і дамінуючы кампанент сусвету, які да гэтай пары застаецца найвялікшай таямніцай касмалогіі. Пра яе ўпершыню загаварылі напрыканцы 90-х, калі дзве канкуруючыя групы астраномаў выявілі, што замест запавольвання пашырэння сусвету толькі паскараецца. Адказнасць за гэта ўсклалі на цёмную энергію, уздзеянне якой палічылі пастаянным. Але дзякуючы найноўшаму інструменту, што на працягу 14 гадоў ствараўся тымі самымі удзельнікамі DESI, гэтую сталасць цёмнай энергіі можна вымераць з высокай дакладнасцю. Гэты інструмент складаецца з 5000 валаконна-аптычных дэтэктараў, якія адначасова праводзяць спектраскапію велізарнай колькасці галактык і высвятляюць, з якой хуткасцю яны аддаляюцца ад зямлі. Гэтым прыборам абсталяваны тэлескоп нацыянальнай абсерваторыі Кіт-Пік у амерыканскай Арызоне. Дарэчы, сам па сабе гэты дэвайс, гэты прыбор, ён вельмі цікавы. Святло спачатку адбіваецца ад вось гэтага 15-тоннага галоўнага люстэрка тэлескопа, затым праходзіць праз серыю лінзаў, якія ўбудаваны ў яго верхняй частцы, і ўжо потым трапляе на 5000 валаконна-аптычных кабеляў, якія таксама знаходзяцца на вяршыні тэлескопа. Кожным кабелем кіруе робат. Кожны робат запраграмаваны рухацца так, каб трапляць на пазіцыі загадзя запраграмаванага шэрагу галактык. Гэты танец дазваляе DESI лавіць святло 1000 галактык у нейкі невялікі прамежак часу. Аптавалакно затым дасылае гэтае святло дзясятку спектрографаў, якія атрыманы свет разбіваюць на спектр колераў. Як вядома, тыя аб'екты, што рухаюцца прочкі ад нас, як ад назіральніка, больш чырвоныя праз змяненне светлавой хвалі, што кіруецца ад іх да нас. Спектрографы дакладна ацэньваюць ступень гэтай чырвонасці і тое, наколькі хутка аб'ект, у выпадку DESI галактыка, ад нас аддаляецца. Ну і, дарэчы, гэты інструмент своеасаблівая машына часу, таму што мы ад розных галактык бачым святло, якое яны выпусцілі сотні мільёнаў ці нават мільярды гадоў таму, даўным-даўно у мінулым. У якасці меры адлегласці даследчыкі выкарыстоўвалі няроўнасці ў касмічным размеркаванні галактык, вядомыя як барыённыя акустычныя ваганні. Гэтыя няроўнасці былі аддрукаваны ў космасе гукавымі хвалямі ў гарачай плазме, якая напаўняла сусвет, калі яму было ўсяго 380 000 гадоў. У той час няроўнасці мелі 500 000 светлавых гадоў у папярочніку. Зараз праз 13,5 мільярдаў гадоў сусвет пашырыўся ў 1000 разоў. І няроўнасці, якія цяпер складаюць 500 мільёнаў светлавых гадоў у папярочніку, служаць зручнымі касмічнымі лінейкамі. Навукоўцы DESI падзялілі апошнія 11 мільярдаў гадоў касмічнай гісторыі на 7 прамежкаў часу. Для кожнага яны вымералі памер гэтых няроўнасцей і тое, наколькі хутка галактыкі ў іх аддаляюцца ад нас і адна ад адной. Калі даследчыкі сабралі ўсё гэта разам, яны выявілі, што звычайная здагадка, пастаянная цёмная энергія, не працуе для апісання пашырэння сусвету. Галактыкі ў 3 самых апошніх эпохах знаходзяцца бліжэй, чым павінны быць, што сведчыць аб тым, што цёмная энергія можа развівацца з часам. Пакуль што ў самой DESI заклікаюць не разглядаць гэта як доказ. Назіраць яшчэ 4 гады, за гэты час вымярэнні могуць удакладніцца.
Упершыню жывому пацыенту перасадзілі свіную нырку. Даўнія слухачы тэхнавукі пэўна ўспомняць, што нейкі час таму чалавеку ўжо перасаджвалі свіны орган – сэрца. Тады, як і цяпер, орган быў ад генна-мадыфікаванай жывёлы. З дапамогай генных нажнічак тэхналогіі CRISPR-Cas навукоўцы адрэдагавалі геном свіні такім чынам, каб ейныя органы лепш прыжываліся ў чалавечым целе, валодалі больш спрыяльнай фізіялагічнай сумяшчальнасцю. Так, шмат у чым чалавек падобны да свіні, яны добра нам пасуюць, але ж не без нюанса. Раней генамадыфікаваную нырку і сэрца перасаджвалі малпам. Яны нават працавалі па некалькі гадоў. Органы. Малпы проста існавалі сваё, не ўпэўнены, што найлепшае жыццё. Людзям перасаджвалі скуру і вышэй згаданае сэрца. На жаль, чалавек са свіным сэрцам пражыў толькі 2 месяцы. З ныркамі эксперыментавалі на пацыентах смерцю мозгу. Ці падлучалі да сасудаў, ці цалкам змяшчалі у цела пацыента. І вось у сакавіку упершыню генна-мадыфікаваны орган перасадзілі жывому пацыенту. Аперацыя прайшла ў масачусетскай бальніцы агульнай практыкі пад кіраўніцтвам хірургаў Тацуо Каваі і Нахель Эльяса. За 4 гадзіны дасведчаныя прафесіяналы перасадзілі генна-мадыфікаваную нырку 62-гадоваму пацыенту, чарнаскураму Рычарду Слейману. Мужчына доўгі час хварэў на цукрыцу, 7 гадоў правёў на гемадыялізе. Атрымаў новую нырку, што прапрацавала 5 год і зноўку апынуўся на дыялізе. Хутка ўскладненні прывялі да таго, што і дыяліз больш не ратаваў. Чакаць яшчэ 6 год у чарзе на новую нырку мужчына не мог і пагадзіўся на перасадку свіной. За базавую мадэль, прабачце, што так зняважліва гэта гучыць, за аснову была ўзята юкатанская парода мініяцюрных свіней. З дапамогай генетычных нажнічак фірма eGenesis над яе геномам правяла 69 правак. Яны накіраваныя на 3 асноўныя напрамкі, што павышаюць сумяшчальнасць органаў з чалавекам. Што робяць гэтыя 3 класы правак? Па-першае, выбіваюць гены, што ўдзельнічаюць у сінтэзе антыгенаў пры звышвострым адрыньванні органа. Па-другое, уводзяць 7 чалавечых трансгенаў для рэгуляцыі рэакцыі адрыньвання. І па-трэцяе, інактывіруюць эндагенныя рэтравірусы ў геноме свіні. У ныркі ёсць мадэльны нумар eGen 2784. Такія ж раней паспяхова перасаджвалі малпам. Дзякуючы таму, што мадэль утрымлівае чалавечыя трансгены, медыянная выжывальнасць з гэтай мадэллю ныркі ў малпаў склала 176 дзён, без трансгенаў 24 дні. Праз тыдзень пасля аперацыі сцвярджалася, што нырка пачала выконваць свае функцыі, выпрацоўваць мачу і выводзіць крэацінін. Пацыент працягваў знаходзіцца пад наглядам дактароў, аднаўляўся і гуляў па бальнічным калідорам. Яго паказальнікі пайшлі да нормы, аперацыю прызналі паспяховай. У муніцыпальнага транспартнага агенцтва Сан-Францыска ёсць вялікая праблема. Надта доўга там кіраваліся прынцыпам «працуе, не чапай». Дапрацаваліся да таго, што ў 2024 годзе сістэма кіравання цягнікамі мясцовага лёгкарэльсавага транспарту паўметро працуе на сістэме DOS і софце з флопі-дыскетаў. Тэхналогіі захоўвання даных, чый пік папулярнасці прыйшоўся на 80-е і 90-е гады мінулага стагоддзя. І каб цалкам ад іх адмовіцца, транспартнаму агенцтву спатрэбіцца яшчэ 6 гадоў і сотні мільёнаў долараў. Такія прыкладныя лічбы агучылі падчас апошняй размовы з журналістамі. Дыскеты застаюцца часткай сістэмы аўтаматычнага кіравання цягнікамі з 1998 года. Тая іх частка, якая працуе на флопі-дыскетах, знаходзіцца на цэнтральных серверах, а на борце цягнікоў ёсць кампутары, што падключаны, па-першае, да рухальнай і тармазной сістэм самога цягніка, а таксама да гэтых цэнтральных і лакальных сервераў і камунікацыйнай інфраструктуры. Калі цягнік уваходзіць у туннель метро, яго бартавы кампутар падключаецца да сістэмы кіравання, што вядзе цягнік у аўтаматычным рэжыме. Ён едзе сам, а аператар кантралюе. Пры выхадзе з метро на вуліцы цягнік адключаецца ад сістэмы і вяртае ручное кіраванне. Нягледзячы на сталы ўзрост і састарэлыя тэхналогіі, сістэма працуе, але праблема ў тым, што сістэма была разлічана на 2 дзесяцігоддзя працы, то бок чаканы тэрмін службы мінуў 10 у мінулым годзе. З кожным годам павялічваецца рызыка дэградацыі якасці даных на дыскетах. У нейкі момант можа здарыцца катастрафічны збой.
Да таго ж, абслугоўванне сістэмы з часам становіцца цяжэй і даражэй. Складана знайсці супрацоўнікаў, што ўмеюць працаваць са састарэлай сістэмай. Патрэбныя праграмісты, якія з'яўляюцца экспертамі ў мовах праграмавання, актуальных для 90-х гадоў. Перад транспартнай сістэмай паўстала складаная задача мігрыраваць на сучасныя тэхналогіі. Гаворка не толькі пра флопі-дыскі. Зменаў патрабуюць і серверы кіравання, і бартавыя кампутары, і інфраструктура сувязі. Той жа сістэмны шлейф-кабель, які перадае даныя паміж серверамі і цягнікамі, мае меншую прапускную здольнасць, чым стары дыялап-мадэм. А я памятаю, што гэта за марудны недалэнга. Такая вось характэрная бяда тэхналагічна прасунутых краінаў, што першымі адаптуюць перадавыя тэхналогіі, а потым з вялікім супрацівам і болем ад іх адмаўляюцца на карысць чагосьці больш сучаснага. Boston Dynamics адправіў на пенсію свайго легендарнага робата-гуманоіда Атласа. Відэаролікі ці гіфкі, з якім вы абавязкова бачылі цягам апошніх 10 гадоў. Вось што мы чытаем у апісанні пад відэа, прысвечаным звальненню Атласа. На працягу дзесяцігоддзя Атлас распальваў наша ўяўленне, натхніў наступнае пакаленне робата-тэхнікаў і пераадолеў тэхнічныя бар'еры ў гэтай галіне. Цяпер прыйшоў час для нашага гідраўлічнага робата Атласа расслабіцца. Робат сапраўды заслугоўвае адпачынку. Boston Dynamics была абсалютна бязлітасная да свайго жалезнага гуманоіда. І, прызнаемся чэсна, нам гэта падабалася. Як гледачы, у гэтым развітальным роліку мы пабачым шмат раней непублікаваных кадраў таго, як Атлас ідэальна выконвае сваю працу, а таксама кадраў, на якіх справы ў яго ідуць кепска. Гісторыя Атласа пачалася з упраўлення перспектыўных даследчых праектаў Міністэрства абароны ЗША, той самай DARPA, якая ў свой час прафінансіравала стварэнне інтэрнэту. Тады робат Петман быў прызначаны для тэставання касцюмаў, якія выкарыстоўваюцца салдатамі для абароны ад баявых хімічных рэчываў. Ён павінен быў хадзіць, бегаць, поўзаць, усё рабіць як сапраўдны салдат. І ўжо ў 2013 годзе ў параўнанні з астатнімі гуманоіднымі робатамі рухі і баланс Петмана вельмі ўражвалі. Boston Dynamics атрымала дадатковае фінансаванне ад ваенных і ў 2014 годзе прадставіла Атласа. Кампанія рэгулярна справаздачылася цікавымі відэаролікамі з ім, навучыла яго рабіць карысную працу, соўгаць каробкі, прадэманстравала 4 пакаленні Атласа і па выніку навучыла яго бегаць, скікаць, круціць сальтухі і рабіць іншыя файныя паркуры. Насамрэч, не было нічога падобнага да гідраўлічнага Атласа з пункту гледжання дынамічных характарыстык. І ўсё яшчэ няма. Ключавое слова гідраўлічнага. Калі паспекуляваць, то можна меркаваць, што Атласа чакае перабудова базавай платформы. Boston Dynamics апошнія гады канцэнтруецца на камерцыялізацыі. На відосах пра робатаў з Ютуба шмат не заробіш, а складаны гідраўлічны робат не продакт-френдлі. Іншая справа электрычныя мадэлі. Робататэхніка рухаецца менавіта ў гэты бок. Таму не развітваемся з Атласам канчаткова. Верагодна, яго можа чакаць перараджэнне, пра якое мы даведаемся зусім хутка. А з вамі пакуль развітваемся. На відзіку пабачымся ўжо ў бліжэйшую суботу. Таму моцна не сумуйце і падтрымлівайце беларускае. Як патроны на патрыоне, якім я выказваю бязмерную падзяку. У тым ліку магнатам, плістачцы, мова.хау, Дмітрую Судніку, хіміку 94. Асабістая падзяка мецэнату Георгію Пугачову. Глядзіце відзік, падтрымлівайце беларускае, пабачымся зусім хутка.